Ці праўда, што ў Шымана Галоўні ёсць беларускія карані і якія яго шансы на выбарах у прэзідэнты Польшчы? Чым займаецца польскі сенат і ці сапраўды ён патрэбны? Арышт былога паплечніка Туска. Як гэта паўплывае на выбары? Гэта новы выпуск зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Давай прагаворым па Шымана Галоўню. Тое, што я знаю пра яго, гэта тое, што ён стаў вельмі папулярным пасля выбараў у кастрычніку, і нехта кажа, што яго ёсць беларускія карані. Шыман Галоўня гэта палітык новай хвалі. Ён з'явіўся ў топе палітыкі зусім нядаўна, даслоўна некалькі гадоў таму. Дагэтуль ён быў вельмі вядомы ў Польшчы перадусім як шоумен. Ён быў тэлеведучым. Ёсць такая праграма, якая называецца «Мам талент». Вось гэта шоу талантаў, так, якое існуе па ўсім свеце. Ён быў адным з сувядоўцаў праз шмат гадоў. Дзякуючы гэтаму ён ужо збудаваў сваю вялікую распазнавальнасць, так. Але таксама ён вельмі вядомы як каталіцкі публіцыст. Ён ніколі не хаваў і дагэтуль не хавае, што ён каталіцкі вернік. Слухай, ну а каталіцкі публіцыст, што гэта ўвогуле азначае? Ён аўтар 19 кніг. Вау, гэта сапраўды ўжо вялікае дасягненне, так. І кнігі ў асноўным на тэму веры. Ён даволі малады чалавек, яму вось толькі нядаўна споўнілася 48 гадоў. Ён паходзіць з такога прыгожага рэгіёна, якім з'яўляецца Падляшша, то бок рэгіён, які мае супольную мяжу з Беларусю, Беласток, і ён нарадзіўся ў Беластоку. Да гэтага варта дадаць, што ён мае карані не толькі польскія, і сапраўды там ёсць... І не толькі беларускія. І не толькі беларускія. Там сапраўды ёсць пэўны беларускі след. Ён сам у адным з інтэрв'ю прызнаваўся, што ягоныя продкі, напрыклад, з боку маці, паходзяць з Віленшчыны, так, і нават з Петербурга. У той час, калі продкі з боку бацькі паходзяць, як ён сам сказаў, з дальніх крэсаў, Гродзеншчына. То бок тэрыторыя сучаснай Беларусі. Ось, таму там, скажем так, можна было бачыць там некаторыя артыкулы ў прэсе, дзе пісалі, што вось, можна сказаць, наш чалавек, амаль што. Ну, але калі б гэта быў літоўскі, а не беларускі падкаст пра палітыку, то мы ў пачатку расказалі, што яго ёсць літоўскія карані. Хутчэй за ўсё так, з Віленшчыны, так. Сябры, я прыехаў у Польшчу больш за 18 гадоў таму, ведаючы толькі некалькі базавых выразаў, тыпу «дзянкуе» і «дзень добры». Была нават гісторыя на 3-й дзень у Варшаве, і я шукаў абменнік і не ведаў, як пра гэта спытаць. У выніку на руска-польска-беларускай трасянцы я дапытваў нейкага хлопца, які вырашыў, што я хачу яго абрабаваць. На шчасце, у першыя месяцы пасля пераезду я хадзіў на інтэнсіўныя курсы польскай мовы, якія дапамаглі мне хутка інтэгравацца ў польскае грамадства. І яшчэ дапамаглі зразумець, як пытацца пра абменнікі. Такія курсы прапановвае школа польскай мовы «Польскі на так». Перад пачаткам навучання вы можете прайсці тэст, каб даведацца, які ў вас узровень, і атрымаць бясплатную кансультацыю. А для нашых гледачоў і глядачак школа «Польскі на так» дае прамакод на зніжку. Спасылка на школу ў апісанні гэтага відэа. Як пачаўся яго пуць у палітыку? Бо вось ты кажаш, што ён публіцыст, там шоумен, а палітыка тут пры чым? У нейкі момант ён вырашыў, што варта пайсці ў палітыку, каб спрабаваць нешта змяніць. Увогуле, увесь час у польскім грамадстве існуе запыт, ось пэўнай часткі грамадства, на нешта новае. Таму з'яўляюцца вось нейкія новыя людзі, новыя партыі, і адным з такіх людзей стаўся Шыман Галоўня. Ён пазіцыяніраваў сябе як чалавека, які вось можа аб'яднаць. Так, і ўвогуле гэта быў такі лейб-матыў, скажем так, ось ягонай дзейнасці, што давайце будзем мірыцца. Ось, што хопіць вось гэтага падзелу, вось гэты дуополь попіс, так званы, пра які мы размаўлялі, ўжо проста ўсіх так задзяўбаў, што вось трэба нешта рабіць і неяк так склейваць. Слухай, цікава, я калі слухаў вось інтэрв'ю Славаміра Мінцэна, якое ты раіў адным з мінулых выпускаў, ён таксама пра гэта кажа. Тыпу, што задзяўбала, што вось ёсць платформа, ёсць спіс, трэба нешта новае. Падобны пасыл у Шымана Галоўні. Адзінае, што ў Шымана Галоўні у поглядах усё ж такі менш вось гэтай радыкальнасці. Так? Ён хацеў, скажем так, быць такім цэнтрыстам. Узяць крыху злева, узяць крыху справа, так, склеіць гэтае грамадства і вось быць такой кампраміснай фігурай. І, дарэчы, шмат хто з каментатараў вось выказваўся аб ім як аб такім чалавеку, які вось сапраўды можа аб'яднаць грамадства. Ці ты лічыш, што ён на гэта здольны? Сапраўды ён дзесьці па цэнтру? У нейкі момант пасля таго, як адбылася перадача ўлады ў 23-м годзе пасля выбараў, ягоная папулярнасць, асабістая папулярнасць вельмі моцна выстрэліла.
Вось. І я нават асабіста бачыў і чуў каментары ад розных там людзей, якія звязаны вось з каментаваннем палітычнай сітуацыі, што вось перад намі новы прэзідэнт. Вось сур'ёзна, у нейкі момант гэта было парачка тыдняў, калі здавалася, што вау, вось ёсць чалавек, за якога мы ўсе вось пойдзем прагаласаваць, і яго будзе 70%. Ты, магчыма, мяне выправіш, але мне падаецца, што я натыкаўся на нейкія даследаванні, што ён быццам бы быў па рэйтынгах першы чалавек у грамадстве, там, давер ці нешта такое. Так. Бо вось варта памятаць, што акрамя асабістага рэйтынгу, скажем так, у прэзідэнцкай гонцы існуе яшчэ такая рэч, як рэйтынг даверу. Вось. І фактычна Шымон Галоўня некалькі тыдняў, там можа нават 15 тыдняў займаў першыя пазіцыі. Зараз ён крыху так ад'ехаў, так, ужо з першых пазіцый. Давай распавядзем, што адбылося. Чаму гэта больш не так? Адбылося ўсё па адной простой прычыне. 8 гадоў кіравала права і справядлівасць. Так? І вось электарат, які ліберальны электарат, які электарат антыпіс, ён вось чакаў на таго чалавека, які стане тварам пераменаў. Так? Усім хацелася пераменаў. І калі адбывалася перадача ўлады, то Шымон Галоўня зрабіў такую простую калькуляцыю. Ён дамовіўся з кааліцыянтамі, што ён зойме пасаду маршала Сейму. Чым гэтая пасада добрая? На першы погляд можа здавацца, што на гэтай пасадзе нейкі бруд да цябе не прычэпіцца. Што вось ты будзеш такі, скажем так, стаяць понад усімі, так, раздаваць там добрыя рады, вось такі добры дзядзька. І пойдзеш на выбары і пераможаш. Маршал Сэм, наколькі я разумею, гэта такая даволі тэхнічная роля. Ён вядзе паседжанні нейкія, там прымае ці не прымае ўнёскі нейкія, там кажа, хто можа казаць, хто не можа. То бок ён быццам бы не выказвае сваю пазіцыю. Нібыта так, але адначасова і не. Вось тут Шымон Галоўня вырашыў выкарыстаць свой досвед як шоумена і як публіцыста. Ёсць такі мем, феномен, нават скажем так, Сеймфлікс. Я думаю, ты пра яго чуў. І думаю, нашы гледачы таксама пра яго чулі. Я сам памятаю, калі вось былі першыя паседжанні Сейму, ось я таксама глядзеў прыклеены да тэлевізара, бо гэта была гістарычная падзея, так. І мы назіралі, вось як робіцца гісторыя на нашых вачах. І Шымон Галоўня выйшаў перад камеры і паводзіў сябе як зорка. Вось, і ён сыпаў нейкімі крылатымі фразамі, якія разыходзіліся проста вось шорцамі, так, у тыктоках і так далей. Проста ўся Польша гэта глядзела. Вось, і на гэтай хвалі вось гэтыя чаканні ліберальнага электарату, чаканні пераменаў, яны ўсе проста вось перайшлі на яго. І ягоны рэйтынг выстрэліў. Вось, але вельмі хутка людзі ў ім проста пачалі крыху разачароўвацца. Але чаму? Ён зрабіў некалькі памылак. Перадусім і найбольш яскравая памылка гэта справа аборту. Бо ліберальны электарат чакаў, што кааліцыя будзе нешта рабіць у гэтым накірунку. Ён на першым паседжанні абяцаў у прамым эфіры, што замражарка, это ёсць такі тэрмін, гэта калі маршал Сейму не паддае пад галасаванне нейкія законапраекты, атрымае іх у шуфлядцы. Так? Ось, што гэтай замражаркі больш не будзе. Ось, мы ўсё будзем адразу кідаць на галасаванне. Але не, ён стрымліваў гэтыя праекты, ось, бо думаў, што яму гэта можа пашкодзіць. У выніку ён сам сабе нашкодзіў. Але ён стрымліваў, таму што ён таксама гэтага не хоча. Ну, скажем так, ягоная пазіцыя па гэтым пытанні даволі акрэсленая. Ён ніколі не хаваў, што ён выступае за тое, каб быў рэферэндум. Ось. А большая частка ліберальнага электарату хоча проста вось каб дэпутаты вырашылі і прынялі проста закон, каб не было нейкіх рэферэндумаў, так? Ось. І тут ён страціў падтрымку вялікай колькасці ліберальнага электарату сваёй уласнай партыі. Ён забыўся крыху, што ягоныя выбаршчыкі, якія за яго галасавалі, яны значна больш ліберальныя, чым ён у сваіх поглядах. І тут проста, скажем так, ён спаткнуўся крыху. Ну і карацей, ягоны рэйтынг проста абрынуўся. Ось, і ў дадзены момант, скажем так, ён дакладна у дадзены момант менавіта не мае шансаў, каб патрапіць у другі тур. Але ён усё роўна хоча ісці на выбары. Наколькі я разумею, у яго быў даволі ўдалы досвед 2020 году, калі ён атрымаў 3-е месца. Так. І ты нават сказаў, што гэта вельмі крута. У 2020 годзе ён атрымаў больш за 14%. Гэта, сапраўды вау. Это
просто супер вынік, і мы размаўлялі ў адным з нашых выпускаў пра феномен трэцяга месца. Так што вось трэцяе месца дае такі бонус у постаці такога палітычнага капіталу, які можна далей выкарыстоўваць. На гэтым ён пабудаваў сваю кар'еру ў палітыцы, увайшоў у Сейм ужо паўнавартасна са сваёй партыі, вось, і разам з ПСЛ стаўся маршалам Сейму, другой асобы ў дзяржаве. Ён думаў, што ён выкарыстае выбары 23 года як трамплін, ось, які ўзнясе яго проста на Алімп, і ён сапраўды стане прэзідэнтам. Але насамрэч не. І ў дадзены момант усё выглядае так, што нават калі ён пойдзе на выбары, гэта што там недакладна вядома, але хутчэй за ўсё пойдзе, то барацьба будзе вось паміж кандыдатам права і справядлівасці і платформы за першае месца і паміж Галоўняй і Мэнсонам за трэцяе месца. Дарэчы, Мэнсон гэта таксама не хаваем, мы об этом уже казалі. Сябры, калі ласка, подписывайтеся на нас на нашым канале на YouTube і калі ласка, падтрымлівайце нас фінансава праз сервіс Buy Me Coffee. Мы будзем вельмі вам удзячныя. Навошта мы ўвогуле размаўляем пра Сенат? Што гэта такое? Некаторыя з вас пыталі нас у каментарах на Ютубе, каб мы распавялі крыху больш пра Сейм і Сенат. Гэта дзве палаты польскага парламенту. Сейм гэта ніжэйшая, Сенат гэта вышэйшая. Але трэба разумець, што ніжэйшая палата яна найбольш важная. Вось цэнтр моцы гэта Сейм. Там робіцца гісторыя, там будуецца польская дзяржава. Так. Сенат па-польску яе часта называюць ізба задумы і рэфлексіі. То бок, так, это вось такая... Наш падкаст. Не зусім так. Такая палата, дзе спакойным тонам там вумныя дзядзенькі і цёценькі сядзяць і нешта там абмяркоўваюць. Ну, насамрэч, прыкладна так яно і ёсць. Даволі часта ў палітычным дыскурсе польскім з'яўляецца ідэя, каб Сенат зліквідаваць. Нават у 2005, калі я не памыляюся годзе, платформа збірала подпісы пад ідэяй, каб зліквідаваць Сенат. Аргументы там заўсёды прыкладна аднолькавыя, што навошта нам увогуле ўтрымліваць ось яшчэ там 100 дармаедаў, так, ось, скажем так, плаціць ім грошы, калі яны амаль што нічога не робяць. А як фарміруецца Сенат? Галасаванне. Вось калі мы ідзем галасаваць, вось у 23 годзе, калі былі выбары, я прыйшоў галасаваць і атрымаў дзве карты да галасавання. На адной карце галасавалі за дэпутатаў Сейм, і была яшчэ адна карта, там былі кандыдаты ў Сенат. То гэта таксама выбарныя пазіцыі. Так, выбраныя дэпутаты сенатары. Але адзінае, што ёсць розніца. У Сейме мы галасуем па спісе кандыдатаў, а у Сенаце аднамандатныя акругі. Ось, дзе ты прыходзіш, і ёсць некалькі кандыдатаў, а не спісаў. Кажды кандыдат прадстаўляе нейкую сваю там партыю, ці можа быць незалежным таксама. Сенат выконвае такую ролю, скажем так, кантралёра. Надзорны орган. Надзорны орган. Ось, дарэчы, вельмі трапнае акрэсленне. Калі нейкія законы прымаюцца Сеймам, то яны трапляюць у Сенат. І Сенат мае даволі доўгі час, там 30 дзён, каб разгледзець гэты законапраект, дадаць свае папраўкі, напрыклад, ці ўвогуле яго адмовіцца прынимаць, і тады закон вяртаецца ў Сейм. Адзінае, што гэта нераўнавартаснае з ветам прэзідэнта, якое вельмі цяжка абысці, там трэба мець 276 галасоў. Вось, то тут абсалютнай большасці просто 231 голас хопіць, так, вось, каб адкінуць вета Сената. Просто яшчэ раз прагаласаваць. Так, але ўсё ж такі важная функцыя ў гэтым ёсць. Я распавядаў адным з мінулых выпускаў, як выглядаў законатворчы працэс у першую кадэнцыю ПіС. То бок, ось калі там цягам некалькіх гадзін прымаліся законы, падпісваліся прэзідэнтам і так далей. То бок, у грамадства, у журналістаў не было нікага ўвогуле часу, каб неяк зарэагаваць проста на тое, што адбываецца. Так? А дзякуючы Сенату, ось калі Сенат не кантралюецца ўладай, якая мае большасць у Сейме, то ёсць вось гэта такі гап, так? Вось такі адрэзак часу, калі можна зрабіць нейкі аналіз увогуле і нават пачаць алярмаваць, што нешта адбываецца не так. Таму вось на маю думку менавіта Сенат павінен быць, ён выконвае сваю ўсё ж такі важную функцыю, што, дарэчы, мы маглі пабачыць падчас другой кадэнцыі права і справядлівасці, калі яны ў 19 годзе выйгралі ізноўку выбары ў Сейм, але апазіцыя тагачасная аб'ядналася, выставіла супольных кандыдатаў у Сенат, і яны перахапілі Сенат. І яны такім чынам проста маглі хаця б нейкім чынам кантраляваць тое, што робіць ПіС.
Вось я хацеў спытаць, ёсць нейкая карэляцыя ўвогуле, што там, не ведаю, у Сейме там 30% піс, гэта значыць, што і ў Сенаце? Не-не-не, Можа, выборы ў як Сенат загодна. гэта такія паралельныя выбары, якіх вынік можа быць зусім іншым, так? Да таго ж у Сената ёсць некалькі важных функцый. Напрыклад, Сенат прымае ўдзел у вызначэнні, напрыклад, зачынка прав абыватэльскіх. Гэта омбудсмен, прадстаўнік па правах чалавека. Калі вам падабаецца наш падкаст, падтрымайце нас, калі ласка, на сервісе Buy Me a Coffee. Гэта можна зрабіць як аднаразова, так і падпісацца на нас там, не ведаю, на некалькі месяцаў, напрыклад. І абавязкова стаўце падабайкі, пішыце каментары і распавядайце пра наш падкаст сябрам і сяброўкам. Апошняя тэма ў гэтым выпуску – гэта арышт паплечніка Туска. Што там такога адбылося, чаму мы пра гэта гаворым? Так, сябры, ты людзі, якія не так давно жывуць у Польшчы, для них гэтая тэма магла быць не вельмі цікавай, бо яны паглядзелі нейкі Януш Палікут, хто гэта ўвогуле, чаму яго арыштавалі, чаму аб гэтым пішуць усе СМІ. Насамрэч, гэты чалавек даволі доўгі час быў у топе палітыкі. Скажам так, ён не займаў пасады там прэзідэнта ці прэм'ер-міністра, гэта быў вельмі блізкі супрацоўнік Дональда Туска, член грамадзянскай платформы. Так. Ось. Пры гэтым гэты чалавек даўно быў у Польшчы вядомы сваёй эксцэнтрычнасцю. Дастаткова ўспомніць ягоны перформанс, калі ён на інтэрв'ю у ТФУН, калі я не памыляюся, прыйшоў з свіной галавой. Паклаў яе вось так на стол, і яны там размаўлялі на нейкія там Што гэта быў за перформанс? Гэта быў там перформанс каля палітычны, скажем так. Можете пачытаць, гісторыя вельмі такая смешная, проста і цікавая. Ён доўгі час быў вось проста адным з сапраўды вельмі блізкіх супрацоўнікаў Туска. Пасля чаго ён сышоў з грамадзянскай платформы і яшчэ праз некалькі гадоў быў у такой дзейнай польскай палітыцы, менавіта ў Сейме. Ён арганізаваў сваю партыю, вось якая называлася Рух Палікота. Ось, яны прыйшлі ў Сейм. Іменная партыя. Іменная партыя вось таксама як польска 2050 Шымана Галоўні, ну і гэтак далей, то есть Кукіс 15, вось мы таксама размаўлялі. Такіх прыкладаў вось вельмі шмат. Гэта таксама вось мела быць такая партія, якая ўнясе нешта новае на палітычную сцэну Польшчы. Дзякуючы ягонай партіі у топ патрапіла некалькі такіх яскравых палітыкаў, сярод якіх Роберт Бедрын. Вось ён увайшоў у Сейм менавіта дзякуючы таму, што быў аднім з членаў Руха Палікота. Ну зараз ён адзін з кіраўнікоў, лідараў. Так, у дадзены момант ён адзін з лідараў левых і дэпутат Еўрапарламента. Гэты праект Рух Палікота ён не пратрымаўся доўга. У нейкі момант яны так пашлі паволі так распадацца, пачалася эрозія. І у канчатковым разрахунку ён проста выйшаў з палітыкі, ён увогуле сышоў. І заняўся бізнесам. І бізнесам таксама заняўся даволі эксцэнтрычным. То бок ён прадукаваў алкаголь. Пры гэтым алкаголь з даволі эксцэнтрычнымі назвамі. І апошнія гады ён займаўся вось проста бізнесам. Скажем так, больш актыўна, менш актыўна, але ўвесь час сядзеў вось там. Дарэчы, вось Куба Ваевудскі быў адным з ягоных бізнес-партнёраў. Куба Ваевудскі? Той чалавек, якому Славамір Мэнсон даў інтэрв'ю ў падкасце. То бок, ён сышоў з палітыкі, але ён быў сярод вось такой багемы, скажем так. І некалькі дзён таму Цэнтральнае бюро антыкарупцыйна, пра якое мы ўжо казалі, то бок следчы орган, які займаецца барацьбой з карупцыяй у Польшчы, затрымаў Януша Палікота за махлярства. Махлярства вялікага маштабу. Наколькі я там добра памятаю, там некалькі тысяч чалавек нават могуць быць пацярпелымі, і гаворка ідзе пра вялікія сумы, мільёны злотых. Літаральна, у чым яго абвінавачваюць? У тым, што ён прымаў узносы ад людзей, як удзел у бізнесе. Гаворка ішла пра вытворчасць нейкага там спецыяльнага алкаголю, які будзе трымацца ў бочках некалькі гадоў пад зямлёй, і што праз некалькі гадоў людзі атрымаюць вось алкаголь. Такі вельмі круты, там вельмі якасны. Высветлілася, што нічога гэтага не было. Гэта ўсё дзейнічала накшталт фінансавай піраміды, і пацярпелых людзей вельмі шмат. Чаму ўвогуле мы пра гэта размаўляем? Справа ў тым, што ўсё ж такі гэта чалавек, які быў вельмі цесна звязаны з грамадзянскай платформай. Плюс варта звяртаць увагу на рэакцыю палітыкаў. Канешне, сярод палітыкаў цяперашняя апазіцыя, то бок права і справядлівасць, канфедэрацыя, канешне, пасля адразу галасы, што вось глядзіце, вось яны, вось там усе такія махляры, там Туск такі ж самы. Туск такі ж самы, так, гэта вельмі лёгка склеіць, так.
Ось. У той жа час я ў некаторых там інтэрв'ю палітыкаў, звязаных з дзейнай уладай, бачыў абвінавачанне, што ну вось у прокуратуры там яшчэ дагэтуль сядзяць пісоўцы і што гэта ўсё такія вось козні пісоўцаў. Палітычны заказ. Тыпу палітычны заказ, палітычны спектакль. Ну, канешне, вырашаць будзе суд. Ось. На дадзены момант суд вырашыў затрымаць, арыштаваць Януша Палікота на 2 месяцы, ось пад залог 1 мільён злотых. Ось. І вядома, што гэтых грошай ён не мае. Просто то бок, ну, Януш Палікот будзе пакуль што сядзець. Так? А пра яго віну вырашыць суд праз там некалькі гадоў, хутчэй за ўсё. Але гэта можа мець уплыў, таму што вось, як у папярэднім выпуску я казаў, што вось такі праблемы яны накапліваюцца, так ствараецца вось такі клубок, і вось гэта можа быць такая цаглінка, якая дадаткова будзе працаваць на тое, каб эта праблема было ўсё больш і больш і больш. Окей, ну слухай, давай глядзець, як гэта будзе ўплываць на выбары. Але ўсё ж такі на Туска, а не на Часкоўскага, які будзе кандыдатам, верагодна. Але ўсё ж такі яны ўсе ўзаемазвязаныя, і калі праблемы будуць вельмі вялікія ў Туска, ну пакуль што вялікіх праблемаў няма, але калі будуць, ось, то гэта можа паўплываць таксама і на Часкоўскага. Так ці інакш. Добра. Калі вам спадабаўся гэты выпуск, калі ласка, паставце падабайку, напішыце каментар, распавядзіце сябрам і сяброўкам пра наш падкаст. І калі ласка, падтрымлівайце нас на Buy Me Coffee. Нам будзе вельмі і вельмі прыемна.